Я хутка пераключыўся на іншы накірунак. Гэты іншы накірунак з'яўляецца дакументы, якія знаходзяцца ў нас у Беларусі, але ў царквах, касцёлах, у калекцыянераў, у краязнаўцаў, у музеях. Там ёсць пасямейны спіс прыхажан. Вось у спавядальных роспісах ці спісах прыхажан. Вось гэта асноўны дакумент для генеалогіі. Як паказала гісторыя, то яшчэ нават у часы незалежнай Беларусі шмат якіх метрычных кніг пазаставалася у культавых установах, і потым яны былі перададзены ў архіў. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць у новым выпуску. І, напэўна, ўжо ў новым годзе. Я записываю гэты выпуск у снежні, але я думаю, ён будзе апублікаваны ўжо у новым годзе, з чым я вас віншую. І ў новым годзе я хачу працягнуць такую новую тэму генеалогіі, таму што гэта тэма такая цікавая, і яна дазваляе кожнаму чалавеку пабыць гісторыкам, прынамсі гісторыкам сваёй сям'і. І сёння ў гасцях гісторык-генеолог з Гродна Алексей Белецкі. Вітаю, Алексей. Вітаю ўсіх слухачоў. Я вас запрасіла, прынамсі, такім трыгерам стала не навіна, гэта не навіна, таму што гэта ўжо даўно гэты праект існуе, але я даведалася пра гэты праект, пра генеалагічную базу, такі вялікі праект па генеалогіі «Жніво», які называецца. Але пачаць размову я хачу не з гэтага, а ввогуле, як вы заняліся генеалогіяй, чаму вас захапіла гэтая тэма і вы сталі прафесійным генеолагам? Генеалогіяй я займаюся даўно, можна сказаць, са школьнай пары. Вось, чаму гэта здарылася, я не ведаю. Гэта проста некая цікавасць унутры, каб нешта даведацца. Увогуле пра гісторыю я хадзіў на гістарычны кружок у школе, і таксама я цікавіўся каранямі. Вось, памятаю, у меня ёсць такая паперка, калісьці ў 10 класе мне так хацелася папасці ў архіў, але мне было 16 гадоў. Нельга было ў архіў у 16 гадоў хадзіць. І вось я падышоў да дырэктаркі школы і папытаўся, ці можна нейкі выпісаць дазвол для мяне, каб я рабіў вось навуковую працу па гісторыі. Яна з задавальненнем выпісала гэту паперку, і мяне першы раз пусцілі ў архіў. І вось у меня гэтая паперка 10 класа ёсць у маім хатнім архіве. Вось, таму я не ведаю, калі гэта менавіта пачалося вельмі даўно. Я і нават маляваў нейкія рысункі на гістарычную тэму і ездзіў па раёнах, фатаграфаваў нейкія цэрквы, касцёлы, замкі і гэтак далей. Я цікавіўся краязнаўствам, каранямі гісторыі. Вось гэта ўсё мяне суправаджала, можна казаць, з ранніх гадоў. Вось. А потым, калі я першы раз дакрануўся да дакументаў, гэта было, можна сказаць, каханне з першага погляду. Вось. І калі я адкрыў гэтыя фаліянты старыя, і у мяне адразу закалацілася сэрца, і я ўлюбіўся ў архівы і увогуле такую практычную гісторыю. Таму што адна справа вывучаць гісторыю па падручніках ці нейкіх там кніжках, а іншая справа ўжо дакрануцца да дакументаў, сапраўднай гісторыі. Праца з дакументамі – гэта, уласна кажучы, даследаванне гісторыі. Так, таму што у падручнікі пападае нейкі погляд некага гісторыка, так? Ці ў нейкія іншыя манаграфіі пападаюць ужо дадзеныя, якія былі прапушчаны праз некага даследчыка. А вось калі ты працуеш з першакраніцамі, гэта ўвогуле такая захапляльная гісторыя, таму што ты можаш нешта ўбачыць сваё у нейкам ланцугу вось здарэння ў мінулым. Можна стаць проста гісторыкам, не ведаю, даследаваць эканамічнае развіццё Беларусі, мадэрнізацыю. А чаму менавіта генеалогія? У генеалогіі мне заўсёды цікавіла тое, што можна праз генеалогію пабачыць гісторыю на уласным прыкладзе. Гэта некая такая машына часу, у якую ты сядаеш і адпраўляешся ў нейкія часы. То есть ты увасабляеш гэтую гісторыю і прапускаеш праз сябе. Вось гэта мяне заўсёды больш цікавіла, і праз уласны радавод можна вывучаць гісторыю. І гэта мяне заўсёды прываблівала.
Вось. Ну і менавіта мне ўвогуле было цікава, якія тайны роду былі ў маёй сям'і, напрыклад, якія людзі жылі да мяне. Як так здарылася, што я жыву зараз, нягледзячы на ўсе войны, катаклізмы, эпідэміі і гэтак далей. Аналізуючы зараз, чаму я захапіўся генеалогіяй, я адчуваю, што гэта перш за ўсё была патрэба пазнаць сябе праз вось гісторыю, праз свой радавод. І так дакладна і здарылася, таму што адна справа, мы знайшлі нейкія імёны, нейкія падзеі, іншая справа, як мы будзем гэта для сябе тлумачыць, як гэта паўплывае на нас. І вось гэтае пытанне найбольш такое важнае, гэтае пытанне найбольш важнае і мне здаецца, не толькі для прафесійных генеалагаў і гісторыкаў, гэта важнае пытанне і для простых людзей, якія захапіліся вывучэннем радавода. Я недаўна даведалася, дарэчы, праз вашу базу дадзеных, пашукала сваіх продкаў, што мой прадзядуля быў звязным партызан. І вось адна справа ведаць, ну вось быў партызанскі рух, там звязны, там глядзець кіно, тыры-пыры. Вось, а другая справа ведаць, што вось мой дзядуля, дзед Панас, ён там жыў на хутары, і ён быў звязным партызан, паглядзець дакументы, дзе апісваецца, што пацверджваецца, што сведкамі, што вось ён там сапраўды там нешта перадаў нейкія сведчанні і так далей. То бок гэта тое, што я вось даведалася літаральна нядаўна, і я была вельмі здзіўлена, таму што неяк у сямейнай гісторыі пра гэта не гаварылася. Вось. Тое ж самае можна сказаць пра месцы, якія звязаны з нашымі продкамі. Вось мы праязджаем кожны дзень праз некую вёску, там, напрыклад, ці праз раён горада. І, напрыклад, некі закуток, ці некая рэчка, ці некая вёска, яна проста была вёскай. А калі мы даведаліся, што гэтае месца звязана з нашымі продкамі, то гэта ўжо не проста месца, а некае родное месца. Ну, так, уже звяртаеш больш увагу на гэта. Уже недзе там паўплываеш на гэта месца, нейкі там пакасіўшыся забор паправіш, там дрэўка пасадзіш і гэтак далей. Да, адна справа праязджаць міма царквы, другая справа ведаць, што там пахрысціліся твае там прапра нехта, альбо пажаніліся твае прапра. Добра, а як нарадзілася ідэя праекта «Жніво»? І што гэта за праект? Праект «Жніво» паступова змяняўся і вельмі моцна. Першыя крокі стварэння праекта «Жніво» былі адны мэты. Перш за ўсё, гэта быў праект па збору дакументаў, якія знаходзяцца па-за архівамі. То бок, гэта была першая мэта, гэта было збіранне базы дакументаў, якія знаходзяцца не ў беларускіх архівах. Это маглі быць замежныя архівы ці, напрыклад, архівы цэркваў, ці нейкія ўласныя архівы краяведаў, ці нейкія ўласныя архівы краязнаўцаў, гісторыкаў і гэтак далей. Ну, то бок, умоўна кажучы, там такія-то дакументы ёсць у архіве Варшавы. То бок, не копіі гэтых архіваў, не копіі гэтых дакументаў, а дадзеныя пра гэта. Так, проста некая такая інфармацыя, дзе можна знайсці пэўныя дакументы, ці пэўныя архівы, ці некую інфармацыю можна даведацца. Вось. Таму што, сярод гісторыкаў і генеалагаў было вядома заўсёды, што шмат дакументаў у Петербургу знаходзіцца беларускіх, шмат у Літве, у Польшы. Таксама беларускія дакументы сустракаюцца у даволі экзатычных местах, напрыклад, у Швецыі, Славакіі, у Брытаніі, у ЗША і гэтак далей. Вось. І трэба было неяк зрабіць такі... Гэта ўсё перш за ўсё трэба было гэта сістэматызаваць, а также зрабіць нейкі рэестр, каб чалавек мог увесці сваю вёску, напрыклад, ці царкву, і пабачыць, што нейкія дакументы знаходзяцца па-за беларускімі архівамі. Вось, гэта была першая мэта. Я заўсёды трымаў думку, што з цягам часу, з цягам маёй працы генеалагічнай у мяне назапашвалася шмат нейкіх сканаў, шмат нейкай інфармацыі, індэксаў і гэтак далей. І гэта хацелася ўсё таксама перадаць людзям, якім гэта патрэбна. Але наўпрост гэта аддаваць, гэта было... Цяжка, незручна. Не зусім.
Наўпрост аддаць чалавеку нейкі матэрыял, гэта значыць, як правіла, гэта значыць, што чалавека ад генеалогіі гэта адвабіць наадварот. Таму што я бачыў шмат прыкладаў, калі чалавеку падае з нябёс некае багацце у выглядзе генеалагічнага дрэва ці некай генеалагічнай інфармацыі, і чалавек, які не прапусціў праз сябе, не прапусціў праз нейкія намаганні, мукі і перажыванні, вось ён паступова і даволі хутка гэта забывае. Вось. І з гэтым нічога не робіць. Гэта проста наўпрост у яго недзе там хаваецца і памірае разам з іншымі папкамі, тэчкамі, файламі і гэтак далей. Таму была задума такая, каб зрабіць нейкі сайт і на гэтым сайце размяшчаць інфармацыю паступова і цэнтралізована і сістэматычна. Вось, таму на паперы і ў галаве гэты сайт ужо існаваў даволі даўно. Але паколькі я не айцішнік, не праграміст, я не ведаю, як ствараць сайты, не ведаў, дарэчы. Вось, я не ведаў тэхнічныя моманты і нюансы розныя. Вось, таму я гэта адкладаў і заўсёды недзе так патаемна шукаў некага праграміста, айцішніка, які бы мне мог дапамагчы на валанцёрскіх пачатках ці за грошы. Вось. І такія людзі час ад часу сустракаліся, але ўсё ж такі хіміі не адбывалася. Вось. Таму я ў нейкі момант, гэта адбылося яшчэ да ўзнікнення вось гэтага сайта, які мы ўсе зараз ведаем, жніво.com. Вось. Я зрабіў сам, недзе там пачытаў, паглядзеў YouTube, пачытаў нейкія там артыкулы, вось, і зрабіў наўпрост у канструктары, зрабіў нейкі там простенькі сайт. Вось. І пачаў яго ўжо фармаваць у такім выглядзе, у якім у мяне было прадстаўленне ў галаве. Ну і перш за ўсё гэта так званы рэестр у выглядзе проста экселевскай табліцы. Вось рэестр дакументаў, які знаходзяцца па-за межамі беларускіх архіваў. Таксама я туды стараўся пісаць нейкія артыкулы, дапамагаючы для пошуку радавода, вось нейкія інфарматыўныя, статыстычныя, ну і іншыя артыкулы, прыдатныя для пошуку артыкулы. Вось. А потым у мяне была некая маленечкая база па захаванасці загсаў, я таксама прыкрыпіў туды. Вось. І ну, іншыя як бы раздзелы, якія і зараз існуюць, але ж яны не развіваюцца должным чынам па розных прычынах. Для іх яшчэ не наступіў лепшы час. Значыцца, ну вось такая ідэя была наўпрост назапашваць нейкія веды аб дакументаў, якія знаходзяцца па-за архівамі. Чаму менавіта гэта? Таму што у прынцыпе у той момант, калі у мяне з'явілася такая думка, паралельна таксама у Беларусі пачалі развівацца даволі хутка і моцна валанцёрскія разлічныя ініцыятывы. У тэлеграм-каналах ствараліся іншыя сайты, і вось яны быццам бы ўжо інфармацыю, якая была на паверхні, ці інфармацыя, якая бы дапамагла зрабіць першыя крокі ў генеалогіі, у прынцыпе ўжо у інтэрнэт-поле ўжо былі. І нават расійскія калегі, вось яны таксама пачалі развівацца. Пачалі развівацца такія крупныя праекты, як Фаміліо, напрыклад. Гэты праект расійскую тэрыторыю ахоплівае, але таксама суседнія былых стран СНГ. Вось. І таксама былі памежныя і польскія праекты ўжо існавалі, Генатэка, напрыклад, і ў Літве, і ў Латвіі былі свае праекты, вось, якія так ці інакш закраналі тэрыторыю Беларусі. І быццам бы, ну якая наперш інфармацыя патрэбна для пошуку? Гэта, значыцца, база дадзеных, якая вёска да якой царквы ці касцёла адносіцца. То бок адміністратыўна-тэрытарыяльны падзел тэрыторыі
гэта першасная такая вось крыніца інфармацыі, якая дапамагае потым шукаць у архівах. Вось. І гэтая інфармацыя так ці інакш яна існавала. Быў ужо праект Радзіма, былі замежныя, як я ўжо казаў, праекты, з'яўляліся іншыя праекты і нават валанцёрскія ініцыятывы, якія распрацоўвалі вось такія дадзеныя вакол сваіх суполак, нейкіх абмежаваных, да, у граніцах уезда, напрыклад, ці раёна, ці губерні і гэтак далей. Вось. Таму я не хацеў з іншага боку дубляваць гэтую інфармацыю. Вось. А з другого боку, тое, што я задумаў вось, зрабіць рэестр дакументаў, якіх мы не знойдзем у беларускіх архівах, гэта такі этап другі ці трэці ў генеалогіі, таму што перш за ўсё чалавек, які пачаў вывучаць свой радавод, ён даведаецца, да якой царквы ці касцёла адносіцца яго вёска, пойдзе ў архіў, паглядзіць даступныя метрычныя кнігі, напрыклад, ці ревыйскія сказкі, ці іншыя дакументы. Вось. А потым яму ў архіве скажуць, што іншых дакументаў не захавалася. Вось. І тады чалавек, напрыклад, у яго вельмі вялікі разрыў паміж там пачаткам, напрыклад, 19 стагоддзя і канцом 19 стагоддзя. Ці, другімі словамі, як на слэнге генеалагічным, атрымоўваецца дакументальная дзюрка. Вось. І каб запоўніць гэты прабел, трэба шукаць іншыя дакументы ускосныя, але у той жа час, як ужо показала практыка, існуюць дакументы таксама прамыя генеалагічныя, але ў іншых месцах. І вось жніво перш-наперш задумалася як такі дапаможнік другога тыпу ці другой валны, ці трэцяй валны, да, калі чалавек ужо нешта вывучыў, і вось ён тады заглянуў у праект і паглядзеў, што ёсць дакументы, напрыклад, у Літве, ці ў Пецярбургу, ці яшчэ недзе, і пачаў вывучаць гэтыя дакументы. Такім чынам вы задумвалі як такой другі крок, другі этап у генеалагічных сваіх пошуках праектаў. Але я бачу на вашым сайце, што вы не спыніліся на тым, што проста стварылі рэестр замежных дакументаў, замежных архіваў. Ну, тым больш, ўсё ж такі не кожны можа паехаць за мяжу, нават дзеля сваіх генеалагічных пошукаў і папасці ў замежны архіў. Якія ўвогуле цяпер накірункі вашага праекту і якая структура сайту, што там можна знайсці чалавеку, седзячы ў сябе дома? Я пачну з таго, што ўсё ж такі гэтая задумка зрабіць рэестр дакументаў, які знаходзяцца у замежных архіваў, ўсё ж такі не да канца спрацавала. Чаму? Таму што я хутка пераключыўся на іншы накірунак. Гэты іншы накірунак з'яўляецца дакументы, якія знаходзяцца ў нас у Беларусі, але ў царквах, касцёлах, у калекцыянераў, у краязнаўцаў, у музеях, іншых месцах. Значыцца, я заўсёды ведаў, што такія дакументы існуюць, таму што я заўсёды ведаў, што такія дакументы існуюць, таму што мне прыходзілася падарожнічаць у розныя вёскі, дзеля вывучэння помнікаў, дзеля размовы са старымі прадстаўнікамі рода, ну, розных родаў, якія я вывучаў у фармаце камерцыйнай генеалогіі. І час ад часу сустракаў інфармацыю, што ёсць нейкія дакументы захаваліся ў царквах, у касцёлах і гэтак далей. Гэта было для мяне цікава, але я не прыдаваў гэта вялікага значэння. А вось калі ўжо з'явіўся сайт і праект пачаў так ці інакш працаваць, я тады ўспомніў, што я быў вось там і там і там, і я чуў, што там ёсць, і нават бачыў некаторы раз дакументы. Я пачаў туды ездзіць, а каб іх сфатаграфаваць і размесціць на сайце архіва Жніво. І калі я пачаў ездзіць, я заглядаў таксама ў суседнія вёскі, ў суседнія цэрквы, і аказалася, што такіх дакументаў вельмі шмат. А потым аказалася, што такіх дакументаў шмат і ў музеях, і ў іншых месцах. Нават праводзяцца некаторы час аўкцыёны з продажу вось метрычных кніг, напрыклад. І я зразумеў, што гэта павінна стаць мэтай нумар адзін для праекта Жніво. Чаму? Таму што дакументы, якія знаходзяцца па-за архівамі, яны хутка
гібнуць, яны могуць неналежным чынам захоўвацца. І я бачыў розныя сітуацыі. Да, у некаторых месцах, дзе сухое памяшканне, напрыклад, прыдатная тэмпература, дакументы больш-менш захоўваюцца нармальна. У некаторых месцах, дзе гэтыя дакументы не прадстаўляюць некую каштоўнасць, яны могуць ляжаць і ў падвалах, і ў нейкіх вільготных месцах, і на іх з'яўляецца плесень, і яны рассыпаюцца ў руках і гэтак далей. Нават прыходзілася час ад часу выратоўваць дакументы ад растопкі. Нават зараз. То бок гэта не савецкі час, калі шмат дакументаў было так спалена ці здадзена ў макулатуру, так званая макулатурная кампанія. А вось нават зараз для некаторых святароў гэтыя дакументы не прадстаўляюць некай там каштоўнасці. І яны ляжаць, напрыклад, разам з іншымі паперамі, які пойдуць потым на растопку. Вось пару разоў прыходзілася выратоўваць такія дакументы. І калі я гэта пабачыў, то я зразумеў, што гэта трэба ўсё адкласці, вось усе справы і ехаць ратаваць дакументы. І, напэўна, першы год, калі толькі з'явіліся першыя дакументы ў праекце «Жніво», я хуценька сабраў свае грошы, валанцёрскія грошы, і з такім імпэтам, энтузіазмам я аб'ездзіў шмат месцаў і сфатаграфаваў шмат дакументаў. Некаторыя мне ўсё ж такі адмаўлялі у фатаграфаванні дакументаў, не без гэтага, але было зразумела, што такіх дакументаў даволі шмат. І зараз ужо праз 2 гады існавання праекта мы гэта бачым. Ужо толькі ў праекце знаходзіцца больш за 600 дакументаў і сфатаграфавана больш за 10 000 лістоў. А таксама у меня ёсць спіс месцаў, куды яшчэ трэба з'ездзіць абавязкова, дзе дакументы знаходзяцца дакладна. Ёсць месцы, у якіх мы можам толькі меркаваць, што ёсць дакументы, а вось у меня есть такі спіс топ там месцаў, які трэба ехаць ужо, як будзе добрае надвор'е, трэба ўжо ехаць. Вось, таму што нельга губляць час. Вось. І такіх дакументаў шмат. А што гэта за дакумент? Метрычныя кнігі? А што яшчэ можа быць? Часцей за ўсё у цэрквах і касцёлах захоўваюцца спаведныя роспісы. Вось чаму так здарылася? Таму што недзе ў 2015 годзе архіўны дэпартамент абавязаў усе дакументы здаць у архівы. Гэта тычылася перш за ўсё ЗАГСаў. Вось у той жа час рэкамендательна заклікалася здаць іншыя дакументы з іншых устаноў. Але церквы не абавязаны здаваць дакументы па закону. Тым не менш. Другая прычына, чаму метрычных кніг менш у церквах і касцёлах, таму што ў свой час яны былі здадзены ў ЗАГС дзеля таго, каб потым выдаваць спраўкі жыхарам тых месцаў. Вось. Таму у культавых установах засталіся іншыя дакументы. Вось кліравыя ведамасці, напрыклад, спавядальныя ведамасці, спісы прыхажан і іншыя дакументы. Калі-нікалі і сустракаюцца нават і метрычныя кнігі. Гэта не асноўныя дакументы, атрымліваюцца, на якія звяртаюць увагу генеолагі, але яны таксама маюць цікавую інфармацыю, я так разумею, так? Генеалагі карыстаюцца гэтымі дакументамі актыўна, таму што там ёсць пасямейны спіс прыхажан. Вось у спавядальных роспісах ці спісах прыхажан. Вось гэта асноўны дакумент для генеалогіі, але для дзяржавы, напрыклад, для ЗАГСаў гэта дакумент не асноўны, таму што на падставе яго нельга выдаць спраўку аб нараджэнні, шлюбе ці смерці. Зразумела. То бок метрычная кніга гэта важна для дзяржавы, а для генеалогіі важны і спавядальныя роспісы і так далей. І тое, да. Просто ў спавядальных роспісах можна удакладніць склад сям'і і іншыя нейкія моманты, якія не бачна адразу у метрычных кнігах. Ці, напрыклад, вельмі карысна сапаставляць дадзеныя са спісаў пасямейных і, напрыклад, з метрычных кніг.
Дзякуй. Такім чынам вы вашу задачу для праекта вы бачыце у тым, каб прыехаць у нейкае месца, у нейкую установу, напрыклад, царкву, сфотаграфаваць тыя дакументы, што там знаходзяцца, і загрузіць іх на сайт, каб яны, прынамсі, не захаваліся ў віртуальным выглядзе. Так? Так, другая мэта праекта «Жніво», пасля першаснай такой мэты стварэння рэестра, другая мэта была ўжо, калі я зразумеў, што дакументаў такіх вельмі шмат, гэта першае пошук дакументаў, якія захаваліся па-за архівамі. Другая мэта гэта аблічбоўка гэтых дакументаў, то бок захаванне іх хаця б у такім выглядзе, у цыфравым выглядзе. Таму што дакументы, якія знаходзяцца у прыватных руках ці у царквах, касцёлах, у музеях, гэта ўжо ўласнасць непасрэдна ці установы, ці канкрэтнага чалавека. Зрабіць з гэтым без дазвалення уласніка гэта ці перадаць, ці на часовае захаванне, ці назаўсёды ў архів і гэтак далей мы не можам здзейсніць чалавека без яго дазволу, без яго жадання. А вось сфотаграфаваць і захаваць хаця б у такім выглядзе, у цыфравым, мы гэта можам. І такім чынам прадліць жыццё гэтым дакументам. Вось гэта стала другой мэтай. Ну і, уласна кажучы, калі кожны будзе хадзіць і гартаць гэтыя старонкі, гэта дрэнна для, власна кажучы, паперы нават, чым калі ў электронным выглядзе можна без праблем гэта ўсё паглядзець, нават там апрацаваць нейкім чынам графічна, там лепш гэта можна расчытаць, нават чым жывы дакумент. Хаця ёсць тут нюансы, канешне. А вось на сённяшнім этапе, як і куды вы арганізуеце экспедыцыі, як яны праходзяць, можа быць, што апошняе вы цікавага знайшлі ў сваіх паездках? Калі толькі пачаліся здабыткі з'яўляцца, каштоўныя першыя здабыткі, пайшоў адразу нейкі такі рэзананс у асяроддзі генеалагічным. Вось, аказваецца, ёсць дакументы па-за архівамі. Тым больш сітуацыя склалася так, што першая хваля у гэтых экспедыцый паказала, што ў некаторых месцах, да, былі асобныя адзінкавыя дакументы. Напрыклад, адна метрычная кніга за 1 год, ці, напрыклад, спаведная роспіс за 1 год нейкая, ці кліравая ведамасць, ввогуле адна нейкая там. Цікава, але ж недастаткова, каб... Не шмат. Не шмат. Не парадуешся. Не складзеш радавод з гэтага. Ну, тым не менш, гэта таксама цікава, нейкі дадатак да ўжо існуючых или вывучаных дакументаў тымі ці іншымі людзьмі. А па некаторых месцах мы знаходзілі дакументы амаль за ўсё 19 стагоддзе. І больш таго, некаторыя з гэтых месц у архівах ввогуле ні аднаго дакумента не захавалася. І атрымліваецца, што чалавек нейкі ідзе ў архіў, кажа, вось у мяне такая-то царква, хачу вывучыць свой радавод, а яму кажуць, не захаваліся дакументы, усё, няма. А яны ёсць. А яны ёсць. І гэта было цуда. Пайшоў нейкі рэзананс, і людзі пачалі паступова самі мне пісаць, пачалі самі пісаць і казаць, дзе могуць быць дакументы. Вось там бачылі, там чуткі, там яшчэ нешта. Калі першыя разы я ездзіў наўпрост у любую вёску, налево, направо, пад'язджаў, пытаўся... Куды ногі завядуць? Да, куды вочы глядзяць. Пытаўся, да, рабіў нейкі нататкі, што тут няма, там можа быць, тут ёсць і гэтак далей. А потым людзі пачалі, як сарафаннае радыё, пачалі прыносіць гэтую інфармацыю і дзяліцца, што вось там знайшлі, там могуць быць і гэтак далей. Я пачаў рабіць ужо прыярытэты у сваіх вандроўках. І калі я ездзіў ужо мэтанакіравана ў нейкую вёску, то я паралельна заглядываў і ў іншыя вёскі, пытаўся таксама гэты рэестр, куды трэба яшчэ заехаць, расшыраўся паступова. Вось такім чынам. Быў створаны ў тэлеграм-канале суполка, была створана ў тэлеграм-канале «Жніво», і вось там мы пачалі дзяліцца. Пачалі людзі найбольш актыўныя у генеалагічнай сферы
актыўныя валанцёры пачалі дзяліцца, дзе бачылі ці дзе чулі, што могуць быць дакументы. Вось так паступова я пачаў ездзіць ужо не проста абы куды, а ўжо мэтанакіравана. Дзякуй. Моднае пытанне цяпер. Калі вы аблічбоўваеце дакументы, ці выкарыстоўваеце вы нейкім чынам штучны інтэлект, можа, для распазнавання там альбо адпрацоўкі фота? І ўвогуле вам як генеолагу ці дапамагае вось гэтыя ўсе нейрасеткі? Так, безумоўна, тэхналогіі нам вельмі дапамагаюць і генеалагам, і не генеалагам. Але да гэтага я трошачкі распавяду, як усё ж такі мы дакаціліся да гэтага. Справа ў тым, што вось экспедыцыйны этап ці напрамак праекта «Жніво», ён, безумоўна, цікавы, важны, але не адзіны. Чаму так здарылася ўвогуле? Справа ў тым, што дакументы, якія захаваліся ў царквах, касцёлах, то бок па-за архівамі, ці ў музеях, ну, ў іншых месцах, найбольш часта пападаюцца па заходняй Беларусі. Гэта абумоўлена гістарычнымі прычынамі, таму што здесь на западзе была ў свой час Польша, Польская рэспубліка, якая не забараняла цэрквы і касцёлы. Тут веліся пасля падзення царскага рэжыму, пасля падзення расійскай імперіі прадоўжыліся весціся метрычныя кнігі і іншыя дакументы культавых устаноў. Потым прыйшлі немцы, там саветы трошачкі пабылі, але не паспелі нічога зрабіць, сабраць гэтыя дакументы з цэркваў. Прыйшлі немцы, якія таксама не забаранялі рэлігію. І цэрквы працавалі, касцёлы працавалі, і іншыя культавыя установы працавалі. А потым, пасля 44-го года, калі ўжо прыйшлі саветы канчаткова, на заходніх тэрыторыях камунізацыя прахадзіла даволі мякка. І толькі ў 60-х гады пачалі ўжо так р'яна бароцца з рэлігіяй. І закрываліся культавыя установы. Але метрычныя кнігі, але толькі былі пераданы метрычныя кнігі, і то часткова. Як паказала гісторыя, то яшчэ нават у часы незалежнай Беларусі шмат якіх метрычных кніг пазаставалася у культавых установах, і потым яны былі перададзены ў архіў. І па гэтых прычынах шмат дакументаў захавалася менавіта па заходняй Беларусі. А па ўсходняй Беларусі карціна наадваротня. То бок прыйшлі саветы, у 18-м годзе стварыліся ЗАГСы, яны пускай не адразу пачалі працаваць, тым не менш, праз пару гадоў ЗАГСы пачалі здымаць метрычныя кнігі, і яны канцэнтраваліся у адных месцах. Ва ўсходняй Беларусі карціна была іншая, былі створаны ЗАГСы пасля 18-го года і цэнтралізована ізымаліся метрычныя кнігі і захоўваліся ў ЗАГСах. Таму, калі былі ваенныя дзеянні ў Вялікую Айчынную вайну, шмат дакументаў пагібла, таму што пападанне нейкай бомбы ў адно месца адразу знішчала вялікую колькасць дакументаў розных культавых устаноў. І по ўсходняй Беларусі мы такіх знаходак не бачым. І як быццам бы людзі з усходу былі па-за гэтым напрамкам праекта «Жніво». І ўзнікла такая ідэя, каб зрабіць для іх іншыя нейкія падарункі, назовем гэта так. Мы пачалі думаць, што можна зрабіць, і з'явілася фамільная база, менавіта па якой вы спрабавалі шукаць сваіх продкаў. І для таго, каб напоўніць гэтую базу хутка, тут і спатрэбіліся тэхналогіі. Справа ў тым, што праца валанцёраў, яна карысная і важная, але трэба мець вельмі шмат валанцёраў, каб хутка набіраць, індэксаваць нейкія дакументы. А мы за кошт прымянення гэтых тэхналогій ускорылі гэты працэс. Перш за ўсё, штучны інтэлект выкарыстоўваецца для распазнавання тэкстаў. Мы зараз навучаем свае мадэлі, гібридныя мадэлі для
распазнавання вось такіх рукапісных тэкстаў. Пачалі мы з перапісаў 25-26 года. Мы запрасілі ў людзей, папрасілі, каб яны скінулі сканы дакументаў, якія кожны для сябе заказваў па сваіх продкаў. І вось у нас атрымалася вельмі много сканаў, і мы пачалі трэніраваць гэты штучны інтэлект на гэтых дакументах. І такім чынам з'явілася даволі такі аб'ёмны масіў дадзеных. Акрамя таго, валанцёры таксама скідывалі індэксацыю могілак. Таксама мы апрацоўвалі шмат розных даведнікаў. І такім чынам у нас з'явілася даволі такі вялікая база. 4 мільёны прозвішчаў яна складае. У тым ліку мы выкарыстоўвалі дадзеныя з розных сайтаў, якія вядомы. Напрыклад, памяць народа, Першая сусветная вайна, рэпрэсаваны і гэтак далей, але вычленялі адтуда толькі беларусаў. То бок гэтай базы утрымліваюць людзей са ўсёй расійскай імперіі, напрыклад, былой ці на той момант існуючай, а мы менавіта выдзёргівалі толькі беларусаў, і атрымліваецца, мы як бы удасканалілі гэтай базы пад сябе. Але ў нас ёсць таксама арыгінальныя дадзеныя, як я ўжо казаў, гэта з архіўных дакументаў менавіта перапіс, іншыя дакументы, даведнікі і гэтак далей. І недзе унікальных запісаў, прозвішчаў у нас на палову, то есть каля 2 мільёнаў унікальных запісаў і 2 мільёна собраных з іншых праектаў ці іншых сайтаў, ці іншых баз дадзеных. Вельмі крута, гучыць вельмі крута. Як можна дапамагчы вашаму праекту далучыцца да яго на валанцёрскіх пачатках, не валанцёрскіх пачатках? Увогуле, калі хочацца нешта зрабіць, дапамагчы, што трэба зрабіць? Перш за ўсё, праект патрабуе кадраў, кваліфікаваных кадраў. Гэта і людзі, якія працуюць з базамі дадзеных, якія могуць наладзіць сайт, зрабіць сайт, настроіць рэкламу, напрыклад, ці нейкі маркетынгавыя там фішкі, ці прадвіжэння, ці SEO, ці іншае. То бок людзі тэхнічных спецыяльнасцяў, айцішнікі, якія працуюць у тым ліку і з новымі тэхналогіямі, штучным інтэлектам. Вось такіх людзей мы запрашаем да нашага праекта. У нас вельмі цікавая каманда. Вось, і можна, ў прынцыпе, рэалізавацца на базе нашага праекта. Вось, і гэта перш за ўсё. Па-другое, нам заўсёды нужны так званыя амбасадоры. Вось людзі, якія могуць расказваць пра праект, якія захапляюцца праектам, якія могуць расказаць іншым, паказаць, навучыць, ну і таксама паўдзельнічаць, каб палепшыць сайт і праект, высказаць нейкія ідэі. Увогуле, праект Жніво зараз ідзе ў напрамку стварэння экасістэмы. Што гэта значыць? То бок, на базе сайта мы хацім стварыць розныя вось такія аддзелы, нейкія падпраекты, якія будуць дапамагаць людзям шукаць сваіх продкаў. То бок, калі ў людзей ёсць некая ідэя, ёсць некі маленькі праект, ці нешта ўжо робіць чалавек такое карыснае, мы запрашаем пад наш парасон, каб зрабіць сумесна вось некі такі дадатачак да праекта, каб ён таксама мог дапамагчы ў іншай некай сферы. Усе кантакты, спасылкі будуць у апісанні да выпуска, таму, калі ласка, калі вас зацікавы праект, вы хочаце дапамагчы, альбо проста хочаце паглядзець, што там ёсць, заходзьце ў апісанне, там будуць спасылкі. Скажыце, калі ласка, а гэта чыста валанцёрскі праект, ці можа ёсць нейкае фінансаванне, ці вы ўласныя грошы ўкладваеце? Праект Жніво цалкам валанцёрскі. Мы існуем за кошт ахвяраванняў, данатаў. Вось, таму, калі вы хочаце падтрымаць праект, мы з задаваленнем прымем любой грошык, любой рубель і гэтак далей. Будзем рады любой дапамогі фінансавай. Мы выключна існуем так за кошт данатаў. Дзякуй вялікі за размову. Сапраўды вельмі хорошы праект, вельмі цікавы. Я спадзяюся, яго чакае сістэмнае развіццё, і гэта створыць умовы для больш такога сістэмнага пошуку сваіх каранёў, больш вялікай колькасці людзей. Я лічу, пошукі гісторыі сваёй сям'і гэта максімальна цікава.
Гэта максімальна цікавая сфера, таму вельмі цешыць, што ёсць такія праекты, якія дапамагаюць у гэтых пошуках. Дзякуй вялікі, мы прылагаем усе намаганні, каб праект развіваўся і нёс карысць людзям, якія цікавяцца сваімі каранямі. Ну і не толькі, можа быць, гэта будзе карысна і для спецыялістаў, для гісторыкаў. Там можа быць некая даведачная інфармацыя, цікавая, можа быць новая. Вось спадзяемся, што кожны знойдзе і спецыяліст, і аматар, і проста чалавек, які зацікавіўся у першы раз гісторыяй ці радаводам, ці краязнаўствам. І гэты праект дапаможа, спадзяюся, і буду трымаць кулачкі. Дзякуй вялікі, што паслухалі гэты выпуск. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, можаце пісаць у каментарыях. Калі у вас ёсць нейкі цікавы вопыт пошуку уласных сямейных гісторый, уласных каранёў, вопыт у уласнай генеалогіі, таксама пішыце ў каментарыях вашай гісторыі. Гэта заўсёды цікава. Кожны вопыт унікальны. Я шчыра удзячная ўсім слухачам, падпісчыкам у сацыяльных сетках, спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee. І да новых сустрэч. Пакуль.